Я вам шмат усяго распавядаю пра класную беларускую музыку і самыя крутыя альбомы. А як наконт найгоршых? Ну так, самая дрэнная беларуская музыка, якую толькі можна сабе ўявіць. Цікава, праўда? Як гэта гучыць? І хто гэтыя людзі, хто напісаў настолькі трэшовыя альбомы, што горшых ужо проста не знайсці. Сёння я вас пазнаёмлю з гэтымі персанажамі. Тут будзе прызёрка чэмпіянату свету па гімнастыцы, таямнічы дуэт Уладзімір і Радасвет, сайт-праект прадусера гурта «Краскі» і шмат чаго яшчэ. Гатовыя? Тады пачынаем. На самой справе вызначаць найгоршыя альбомы яшчэ складаней. Ну вы самі падумайце, якімі крытэрамі карыстацца, дзе шукаць усё гэтае хараство. Але тут я звярнуўся па дапамогу, каб выключыць суб'ектыўны фактар і зняць з сябе ўсю адказнасць за тое, што адбываецца. Таму спачатку будзе экскурс у гісторыю. Быў такі паважаны рэсурс эксперты Бай, які рупліва каталагізаваў беларускую музыку і ставіў ёй адзнакі. Як? На гэтым працавалі музычныя эксперты: Зміцер Бескаравайны, Сергей Будкін, Зміцер Падбярэзкі і Олег Клімаў. Яны слухалі ўсякае такое, ад чаго ў прыстойнага чалавека часам здараюцца прыпадкі, а пасля пісалі рэцэнзіі і лупілі балы ад 1 до 10. Ну дык вось, мая метадалогія была вельмі простая. Я зазірнуў у архіў сайта і знайшоў там альбомы з самымі нізкімі адзнакамі. А пасля вырашыў іх паслухаць і даць вам вытрымку з таго, што ў мяне атрымалася. Будзе няпроста, часам балюча, але абавязкова вытрымайце гэтае выпрабаванне. Пасля яго шмат якія альбомы стануць для вас сапраўднымі шэдэўрамі, а на некаторых артыстаў вы паглядзіце па-іншаму. Дакладна вам скажу. Але пачну з чалавека, які не трапіў у гэты рэйтынг, але толькі таму, што ў яго проста няма афіцыйнай дыскаграфіі. Гэтыя песні параслі легендамі. Іх ведаюць і перадаюць з пакалення ў пакаленне. Ну і яны сапраўды таго вартыя. Рацей, сустракайце. Юрый Бонька. Чалавек, які напісаў самыя дрэнныя песні ў гісторыі Беларусі. Чаму я так лічу? Вы самі ўсё хутка зразумееце, але спачатку троху перад гісторыяй. Упершыню свет даведаўся пра існаванне Юрыя Бонькі падчас Еўрафэсту 2004 году. Тады на Еўрабачанне летні паехала малая Б'янка. Але ў выніку там апынуліся барысаўскія рабяты Александра і Канстантин. А Бонька дайшоў да паўфінала, а далей яго проста не прапусцілі, а дарма, бо ўжо тады быў заўважны яго патэнцыял. Прости, прощай, любовь ведь не игра. Только знай, придет опять заря. Гэта ўрывачак з песні «Придет заря» ад берасцейскага метра. Адчуваеце, наколькі магутны гэты артыст. Яго песня нават выйшла на дыску «Музычныя навінкі» ад лейбла «Вігма», але далей справа неяк не пайшла. Яшчэ адна спроба праціснуцца ў паспяховы беларускі шоу-біз здарылася ў Юрыя Бонькі, калі з'явілася квота на беларускую музыку на радыёстанцыях. Столькі кантэнту трэба было пашукаць. І ўсе дыск-жакеі, як адзін, звярнуліся да слухачоў. Маўляў, дасылайце свае дэмкі, чаго вы чакаеце. І яны дасылалі. Сярод тых самых слухачоў быў Юрый Бонька. І так беларусы атрымалі свежыя бэнгеры. Першы – тужлівая песня «Не надо прощальных слов» з суперэмацыйным прыпевам. Не надо мне прощальных слов, не надо грустных расставаний, должны же встретиться мы вновь. И верю я в часы признаний. Другі, мой любімы. Песня «Санкт-Петербург», якую я б зрабіў гімнам гораду, настолькі яна адпавядае ўсім канонам рускай папсы. Санкт-Петербург, город надежд. Санкт-Петербург, город мечты. Шкада, што Юрый расчараваўся ў шоу-бізе і спыніў свае спробы стаць зоркай беларускай эстрады. Цяпер у яго дакладна былі б усе шансы трапіць на тэлебачанне. Там і не такое яшчэ паказваюць.
Але зараз пра іншае. Лавіце самыя дрэнныя беларускія альбомы, якія толькі можна сабе ўявіць. Усе яны выходзілі афіцыйна. Больш за тое, прадаваліся ў крамах. Магчыма, нават нехта сабе такое купіў. Калі гэта былі вы, напішыце абавязкова ў каментах і дашліце фота. Я вам за гэта перадам суцяшальны прыз. А пакуль лавіце 5-е месца. Деньги, бриллианты, красиво и дорого. Глянец на платьях, вечеринка VIP. Гэта альбом «Настроение». Ён выйшаў у 2010 годзе, і гэта быў дэбютны запіс маладой і перспектыўнай спявачкі Ташы. Хто гэта? Зараз вы моцна здзівіцеся. Пад гэтым псеўданімам працавала беларуская гімнастка, срэбная і бронзавая прызёрка чэмпіянату свету і Еўропы Наталля Пальчэўская. Навошта яна паперлася ў музыку? Дзяўчына скончыла спартыўную кар'еру ў 19 гадоў пасля траўмы калена і выглядае на тое, што троху засумавала. Былі грошы на песні, быў імпэт, і ў выніку за прадзюсаванне новай зорачкі ўзяўся былы муж Алесі, Сергей Ліпень, і забацаў ёй вось такі дыск. Паганая вокладка і вельмі паганы матэрыял. Падаецца, што Пальчэўскую проста развялі на грошы і запісалі ёй такі дыск, каб яна больш ніколі не спрабавала лезці ў музыку. Мінскія радыёстанцыі і іх не дужа пераборлівыя музычныя рэдакцыі, канешне, пакруцілі тыя песні, але без агенчыку, бо я нават не ўяўляю, як такое можна ставіць людзям усур'ёз. Мне цяжка зразумець і тым больш патлумачыць, навошта, з якой мэтай, дзеля чаго падобныя спявачкі запісваюць і выдаюць вось такое. Але Пальчэўская, на жаль, ужылася ў вобраз і вырашыла пераўтварыцца ў сапраўдную светскую львіцу. Яна выйшла замуж за футбаліста Штанюка, раздавала інтэрв'ю і казала, што не гатовая на інфініці і патрабуе выключна Порш. А ў выніку кінула спартсмена і стартанула з новым музычным праектам «Лета». Як бы вам яго апісаць? Для пачатку звярнуся да цытаты, якую зафіксаваў яшчэ ў 2015 годзе. Мы рыхтуем сапраўды яскравы праект, які можа стаць папулярным не толькі ў краіне, але і ў Еўропе. Я працую з вядомымі расійскімі кампазітарамі, над стылем працуе цэлая каманда. Музыка? Гэта будзе такі сінтэз еўрадэнса і чылауту ў стылі Бьорк. Думаеце, Пальчэўская сапраўды слухала шмат музыкі ў штанюкоўскім Поршы і вырашыла сур'ёзна ўзяцца за музычную кар'еру? Тады вось вам урывачак з прома-відэа праекта «Лета». Яго апісвалі як танцавальную праграму з элементамі гімнастычнага шоу. Не дать свои силы, что было, то было. Зима не остыла, она кричат попей. Может, сможешь растопить мое сердце, может, сможешь обогреть мою душу. Такое не снілася нават Бьорк. Спадзяюся, ніколі і не прысніцца. З таго часу Пальчэўская канчаткова занырнула ў андэграунд і больш адтуль ніколі не вярталася. За што ёй мой персанальны дзякуй. Вы таксама можаце напісаць ёй дзякуй у каментарах, а Міністэрства сепультуры падтрымаць на Buy Me a Coffee. Я і гледачы канала будзем вам вельмі ўдзячныя. Гэты альбом з'явіўся ў 2012 годзе. Кажу вам гэта для разумення кантэксту і дэкарацый, у якіх стваралася нованараджённая мечта. Яе запісалі два віцебскія сябры, і атрымаўся ў іх ненаўмысны шэдэўр. Вершится суд, терзает боль. Мир старый в схватке родовой. Был сделан выбор номер 0. Дул ветер солнечный лесной. Это урывачак з песні «Што такое осень». Прабачце, памыліўся. Называецца яна па-іншаму «Уходит ночь». Яно спачатку сапраўды гучыць як трыб'ют ДДТ. Ну, запісалі сабе мужчыны такое, ну чаму б і не. Але гэта толькі пачатак. Чым далей ты слухаеш гэты альбом, тым больш табе падаецца, што Уладзімір з Радасвавам натхняліся не толькі творчасцю Шаўчука, але яшчэ і пэўным допінгам. І адчуванне гэтае узмацняецца, калі надыходзіць час кампазіцыі «Новогодняя». Который год играем вдохновенно эту пьесу. И все, что будет, знает каждый школьник наперед. Напрасно силы тьмы, пугая нас, из кожи лезут.
Светлый праздник все равно придет. Аранжыроўкі і гук становяцца прасцей, ці проста прымітыўныя сінтэзатары ўсё больш высоўваюцца наперад. У тэкстах усё больш з'яўляецца нейкіх дзіўных фраз на кшталт «но ветер паутину рвет, і время нас уже не ждет». Усё больш відавочная некаторая бязладнасць галасоў Уладзіміра і Радасвета, які актыўна падпявае. Але гэта ўсё кветачкі. Да 5-й песні выканаўцаў быццам канчаткова падмяняюць. Вы, напэўна, як і я, хочаце ўбачыць, як жа выглядаюць лайвы Уладзіміра і Радасвета. І я, конечно ж, прынёс вам кавалачак выступу артыстаў. Гэта 44-й канцэрт каравана сонечных бардаў у Віцебску. На сцэне Уладзімір і Радасвет з песняй «Не здавайся, родина». Холодные ветры, огромные льды, безнадёга. Чем вызвали бы это всё, до конца непонятно. Я давно не чытаў столькі натхнёных каментароў пад відэа. Просто зацаніце, як фанаты Уладзіміра і Радасвета дзякуюць ім за творчасць, пакуль паганыя эксперты лупяць ім двойкі і пішуць усякія пашкалі. З'явіліся нават каверы на гэтую песню. Вось вам адзін з іх у выкананні Алега і Алесі Русакоў. С надеждою глядя вперед, никто не предвидел твой ход. Такие стремления души посылает лишь. На жаль ці на шчасце, гэта адзіны альбом віцебскага дуэту. Цяпер Уладзімір пераважна піша вершы. А вось што сталася з караванам сонечных бардаў, не паведамляецца. Як і навошта з'явіўся праект «Люба-дорага», сказаць складана. Вядома толькі, што яго стваральнікам быў Валер Шаўчэнка. Вельмі цікавы персанаж, пра якога варта распавесці падрабязней. Справа ў тым, што калісьці Валер меў непасрэднае дачыненне да гурта «Краскі» і разам з Алексеем Воранавым яго прасоўваў. Пасля мужчыны разышліся хто куды. Шаўчэнка паспрабаваў сабраць новы склад красак, але Воранаў быў супраць, і ў выніку Валер засяродзіўся на іншых праектах. У яго была студыя з гучнай назвай High End Records. І вось там ён і нарадзіў на свет Божы гэты ансамбль. У меня для грусти нет причин. Были теплые денечки, собирала я своих мужчин, как по осени грибочки. Признаю, что ветрено, рыжики маслята разлюбили четверо, так полюбит пятый. Это урывачак з маёй любімай кампазіцыі на альбоме. Яна называецца «Рыжыкі маслята» і спяваецца ў ёй пра жанчыну, якая збірала мужчын як грыбы ў восень. Як вы разумееце, пад рыжыкамі і маслятамі маюцца на ўвазе менавіта яны, мужыкі. А жанчына ў прыпеве кажа, што калі разлюбіць чацвёра, то абавязкова палюбіць пяты. Гучыць гэтак жа натхняльна, як творчасць Ганны Сялук і Зінаіды Фурор. Магчыма, вось яна крыніца натхнення для аўтаркі хітоў «Бульба Дэнс» і «Шуба». Упадет под вербами синева вечерняя, и костры купальские разгорятся впрок. Калі краскі можна назваць жаночым варыянтам «Рукі вверх», то створаны прыкладна тады ж ансамбль «Люба-дорага» гэта практычна дакладная копія творчасці Надзеі Кадышавай і ансамбля «Залатое кольцо». Той жа залівісты голас, той жа рускі эстрадны псеўдафолк пад сінтэзатар, які падыходзіць толькі для вяселля дзе-небудзь у расійскай глыбінцы. Хаця не, тут яшчэ бязлітасней і прымітыўней. Хай нават учора здавалася, што такое ў прынцыпе немагчыма. Калі вам недастаткова песеннага рэпертуару, то ў мяне ёсць для вас яшчэ і лайф на адну з песень. Беларускае суперлато, на сцэне ансамбль «Люба-дорага» з песняй «Рыжыкі маслята». Собирала росы навсегда и любила без обмана, только не хотела никогда я грибов чужой поляны. Признаю, что ветрено, рыжики маслята разлюбили четверо, так полюбит пятый. Як разваліўся настолькі перспектыўны калектыў, сказаць складана. Шаўчэнка пераключыўся на іншыя свае праекты, у якіх вельмі лёгка заблукаць, калі пачаць адзбірацца. Таму разбірацца мы не будзем, а пойдзем далей, бо наперадзе ў нас самае цікавае. Цяпер гэты гурт складана нават нагугліць, не тое, што знайсці яго дыскаграфію. Але паслухаць гэты матэрыял варта, каб больш ніколі ў жыцці не паўтараць гэтую памылку. Вядома толькі вось што. У 2009 годзе рабяты выдалі свой адзіны альбом «Seven» і, падаецца, больш ніколі не былі онлайн. Ну что, ребята,
Апісаць стылістычныя межы гэтага гурта было б даволі няшчыра і нават немагчыма, бо тут намяшана столькі ўсяго, што Сергей Будкін, напрыклад, прыводзіў у сваёй рэцэнзіі ў якасці рэферэнсаў «Мальчишник», «Мэсіф Атак» і «Либерзона». Як вам такі коктейль? Давайте шукаць разам усе гэтыя крыніцы натхнення. Говорят, что мистер Мускул удаляет и жир, и микробы. Сполоснуться бы этой жижей, можно ехать на кинопробы. Показаться, потусоваться, во все 27 улыбаться. Один кастинг, потом второй, глядишь, я уже супергерой. Гэта быў трэк «Супермен». Дзіўны, парадаксальны і амаль невыносны. У ім спалучаюцца падлеткавы сцёб, пярэстае музычнае афармленне і нейкая неверагодная бязглуздзіца. Але гэта толькі пачатак, бадай пікавы, кульмінацыйны момант гэтага альбому песню «Гусі», у якой проста цытуецца папулярная дзіцячая песенка пад даволі авангардны акампанемент. Жили у бабуси два веселых гуся. Один серый, Другой белый. два веселых гуся. Матэрыял аніяк не пададзены і нікуды не трапляе. Зроблена, напэўна, ад жадання самасцвердзіцца, зафіксаваць на аўдыёносьбіце свой арыгінальны погляд на жыццё. «Посмотри на нас только в этот раз», делают релакс Михал и Макс. Разняволена пее вакаліст голосам Гэхана. Потым уступае другі з сваім рэп-развагамі пра тое, як напісаць песню, якая бы спадабалася публіцы. Але вось вам парадокс. Беларускія крытыкі загнабілі альбом «Seven» і паставілі яму амаль рэкордна нізкую адзнаку. А вось майстар славеснай эквілібрыстыкі Артемій Троіцкі узяў і ўключыў яго ў сваю дзясятку лепшых беларускіх альбомаў году. Як вам такое? Гэта нешта накшталт беларускага варыянту нашай касты ці нагана. Такі суровы сацыяльны нізавы рэалістычны рэп. Мне падабаецца гэты стыль, бо я даведаюся з гэтых песень шмат новага пра жыццё нашай моладзі. Пазнавальна і цалкам пісьменна па саўндзе. Ну што, з кім пагадзіцеся? З Троіцкім ці Будкіным? Пішыце свае варыянты ў каментарах, а я пакуль пазнаёмлю вас з абсалютнай рэкардсменкай рэйтынгу, аўтаркай найгоршага беларускага альбому. Ніколі пра яе не чулі? Тады хуценька стаўце лайкі пад гэтым відэа, падтрымлівайце канал на Buy Me Coffee, бо пасля праслухоўвання гэтага альбома мне яшчэ доўга прыйдзецца лячыць свае псіхатраўмы. Знаёмцеся, гэта Лючана Корсун, аўтарка найгоршага альбому, які бачыла беларуская музыка. Ён выйшаў у 2008 годзе, і гэта было дрэнна, вельмі дрэнна. Гамяльчанка Лючана пачынала на падпеўках у свайго брата Цімура. У таго быў свой гурт Team Big Family. З гэтым персанажам я вас яшчэ пазнаёмлю. А пакуль вось урывачак з таго самага альбома «Улечу». Ты так хочешь, чтобы я тебе сказала «да», но, увы, ты не услышишь этого никогда. А если очень хочешь, ты услышишь что-то в ответ. Слушай, бэби, слушай, милый, слушай, маленький, нет. Если ты вдруг не исчезнешь, я сойду с ума. И если буду в состоянии, убегу сама. У ім было неверагодна ўсё. І вокладка са штампам «Лідар продажаў», і вобраз самой спявачкі, і матэрыял. Вось вам кавалачак тытульнага трэку, які ўвабраў у сябе ўвесь боль гомельскіх індустрыяльных спальнікаў. Я улечу, и не надо мне другого, не тебе скажу эти 3 заветных слова. Тут былі песні кшталту «Сладкім печеньем». Ты свободный, ты красивый, Cartier, Prada, Mercedes. Я с тобой от счастья, милый, поднимаюсь до небес. Счет Женеве, полк охраны, шейх Кувейта, лучший друг. Вегасе, Эль Монте-Карло, ты проводишь свой досуг. Трекі на кітайскай мове. І на італьянскай. Обещал, но лишь на прощание сказал. Карацей, магутны дыск для максімальна шырокай мэтавай аўдыторыі. Калі вы здольныя на такія высілкі, каб каго-небудзь нечалавеча ненавідзець,
падарыце яму гэтую R&B кружэлку. Калі ён не застрэліцца пасля праслухоўвання хаця б адной песні з яе, чым значна аблегчыць вашу душэўную раўнавагу, то абавязкова прыпаўзе да вас на каленях з маленнямі аб міры і гэтым дыскам у руках. Я думаў, што пасля такой крытыкі Лючана знікла і больш ніколі не з'яўлялася ў публічнай прасторы. Але як я памыляўся. Гучыць, у прынцыпе, лагічна, але аўтарка найгоршага альбома ў гісторыі Беларусі ўсплыла дзе б вы думалі? Правильно, в России. Спочатку она ходила по трешовых передачах. Андрюш, привет. Вау, Лючана, какая ты сегодня красотка. Спасибо. Этот цветочек называется рождественская звезда. Она такая же красивая, как и ты. Максимально трешово. Певица Лючана Корсун подает к столу вареники «Любовь с первого взгляда». Вау. Ребята, вот и я. Я уже влюбился. І співала там свої пісні масового знішчення. Причому разом з братом Тимуром. Сытый, довольный. Званый ужин Хорошо, что пришел. и друзья вместе. И накрыть стол. Пасля стала блогеркой і регулярно міняла купальники. А яшчэ выдавала новыя бенгеры. В пятницу мне позвонили с канала «Суббота» и спросили: вы, Лючана, для вас есть работа. Знаем, вы по шопингу любите приколоться. Приглашаем в наше шоу посоревноваться. Могутные лайвы. Это нормально. Собираю все сказать сейчас. З аднаго боку, вельмі шкада, што беларуская музыка страціла такога неверагоднага персанажа. З іншага, радуюцца сёстры Груздзевы, бо цяпер яны дакладна па-за канкурэнцыяй. Лючаначка, даражэнькая, калі ты раптам глядзіш гэтае відэа, дзякуй табе шчыра за альбом «Улечу» і за тое, што сапраўды паляцела. Ляці далёка, і хай будзе табе там шчасце. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што вытрымалі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, пастаўце лайк і падпішыцеся на мой канал. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. До сустрэчы ў міністэрстве! Ha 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 ha.